Слава Христу! На початок перелазка номер 345. Веселі
Pan z wami. Spróbuję z radością nie tylko wyśpiewać chwałу Господу, ale tak samo пережить эту Eucharystию, это запрошение Pana Boga każdego z nas na żywую встречу Его с Христом Panem. I każdego z nas czeka, jak podarzyć swoimi dobrotami i łaskami, jak nauczyć nas tak samo, jak się nie będziemy czuć, choć takiej prawdziwej lubowi ofiarnej, bezkarysnej. Kiedy u tym paskalnym periodzie особливым znakiem zjawляется напевно дар Святого Хресту, яким будемо сьогодні свідками. І тому на початку Евхаристії питаюся у вас, дорогі батьки, яке ім'я вибрали ви для свого дитяті? Матвій. Чого ви просите у Костьола Божого для Матвія? Дорогие батьки, просите Христу для вашего дитяти, чи усведомляете вы, что принимаете на себе обовязок выховать его у веры, как заховываючи Божьи заповеди, и оно любило Бога и ближнее, как нас научил Иисус Христос. А вы, хрестные, ці готовы допомагати батькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязки? Матвей, христианская супольность приймає тебе з великою радостью, але ім'я позначає тебе знаком хрижа, а після мене тим же знаком Христа Збавця тебе позначать батьки і хрестные. Jak godno udzielnić w tych świętych tajemnicach stanie wprawdzie przed Bogiem i prosimy o złocie nasze grzechy i prawiny. Spowiadaj się Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятованием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami.
Эту святую мшу отправляю интенции и modlitcie w Bożym błogosławienni, усіх потрібних ласках для Антона, 35-го годовину Дня народження, modlitcie w dary mocnej wiery, dla jego wytrwałości u życiowych wypróbowań, a obiecy Macie Boże dla usioj семьи. Молимся, всемогутный Боже, ученика Бугеты радостные дни, мы всем сердцем прославляли всемогутно у воскреслого Збавцу. Нехай пасхальная темница, якую мы теперь ушановуем, завжди проявляется во всіх наших учинках і справах. Проспана наша Єзуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог прозвище веки вечные. Czytaj. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. Калі Пётр уваходзіў, Карнелій выйшаў насустрач і, упаўшы да ног, пакланіўся яму. Пётр падняў яго, кажучы: «Устань, я таксама чалавек». Пётр, адкрыўшы вусны свае, сказаў: «Сапраўды, разумею, што Бог не зважае на асобу, але ў кожным народзе прыемны яму той, хто боится яго і паступае справядліва». Калі Пётр казаў яшчэ гэтыя словы, Дух Святы сышоў на ўсіх, хто слухаў слова, і вернікі забрэзаных, якія прыйшлі разам з Пятром, здзівіліся, што дар Духа Святога выліўся і на язычнікаў, бо чулі, як тыя размаўлялі на розных мовах і славілі Бога. Тады сказаў Пётр: «Ці можа хто забараніць хресціцца тым, хто атрымаў Святога Духа, як і мы?» І загадаў ахрысціць іх у імя Езуса Христа. Потым яны прасілі яго застацца на некалькі дзён. Гэта Слова Божае. Перед очима народов объявил Пан збавление свое. Перед очима народов объявил Пан збавление свое. Спевайте Пану новую песню, мою учинил цуды, Ему да помогла Его правица, и Его святое плечо. Перед очима народов объявил Пан збавление свое. Показал Пан свое збавление, перед очима народа объявил свою справедливость, вспомнил про свою верность и милосердность для дому Израиля. Перед
любіць адзін аднаго, бо любоў ад Бога, і кожны, хто любіць, народжаны ад Бога і ведае Бога. Хто не любіць, той не ведае Бога, таму што Бог ёсць любоў. Любоў Бога да нас адкрылася ў тым, што Бог паслаў у свет Сына Свайго адзінароднага, каб мы жылі праз Яго. У тым праявілася любоў, што не мы полюбілі Бога, а Ён сам полюбіў нас і паслаў Сына Свайго, як уміласціўленне за грахі нашыя. Гэта Слова Божие. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Jak mnie polubił Ojciec, tak i ja polubił was. Zostawajcie się u mojej lubowi. Kiedy będziecie zachowywać moje zapowiedzi, zostaniecie się u lubowi mojej, jak i ja zachował zapowiedzi Ojca mojego i zostaję się u Jego lubowi. Это я сказал вам, как моя радость была у вас, и как радость ваша была полной. Вот заповедь моя, как вы любили один одного, як я полюбил вас. Ніхто не має більше любові за тою, коли хто життя своє віддає за сябров своїх. Ви, сябри моє, коли робите то, що я наказую вам. Я вже не називаю вас слугами, бо слуга не ведає, що робить його господар. Я ж назвав вас сябрами, бо все, що чув від Отця моєго, я сказав вам. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас и призначил, как вы шли, приносили плен, и как плен ваш привал. Как Отец дал вам то, чего только попросите у имя Мое. Это наказываю вам, как вы любили один одного. Это слово Пана. Miłowane Chrystus, braty i siostry, silnie z ustną Jezusa Chrysta my baczymy tego podsumowania, usiałowe to nauczanie, z jakim Jezus przychodzić na ten świat. On przychodzić, aby zbawić człowiectwo, ale tak samo, aby zostawić nam to już to najważniejsze.
I гэтым najważniejszym з'яўляецца заповедь любові. Гэта кажа сёння вам, наказваю, каб вы любілі адзін аднаго. Больш нічога не гаворыць, якби гэта вот так сутнасць сэнсе всего навучання Христа. Тое, што хацеў кожнаму з нас пакінуць. Такое найважнейшае, каб мы прынялі гэта, каб мы гэтым жылі. Але сённяшняе Слово Божае дае нам яшчэ такую, ну, думаю, вельмі цікавую гісторыю, яка можа нас таксама шмат чаго навучыць у менавіта ў кантэксце аднесення да вось гэтай запаведзі любові. Менавіта дзеі апостолаў распавядаюць нам пра сустрэчу Пятра і Карнелія. Мы гэта тут ужо чыталі толькі маленькі такі ўрывак гэтай сустрэчы. Але трэба зразумець, што Карнелій, які быў язычнікам, меў сон, перад гэтым, калі мы чыталі, у якім у гэтым сне меў такі наказ, каб запрасіць Пятра, бо ён мае штосьці вельмі важнае для яго. А у гэтым часе таксама і Пётр меў сон, трошкі інны, і дзе ён меў у гэтым сне гэты вобраз з неба, як спускаліся звяры нечыстыя, тыя, якія паводле старога запавету не можна было спажываць пабожнаму габрэю. І в гэтым сне вось ён чуе гэты голас, які гаворыць: забівай і еш. Пётр кажа: ну, гэта ж мне не можна, я ж габрэй. Ён кажа: забівай і еш, што ўсё Бог, што стварыў, нема нічога нечыстага, што стварыў Бог. І вось гэта сустрэча адбываецца Пятра і Карнелія. Пётр, які прыходзіць, напэўна, вось сваімі такім меркаваннем, думкамі адносна язычнікаў, бо ён у гэтым выхаваны. Бо гэта так вельмі, ну, так зразумела, што калі кагосьці выхоўваюць у пэўным такім бачанні гэтага свету, адносін, ну то так папросту мы жывем, так мы прымаем, так мы функцыянуем. І для яго вельмі было цяжка зразумець, вось, што ён мае прыйсці да язычнікаў, што мае з імі размаўляць, можа штосьці яшчэ даць. Але глядзім, што ў гэтым усім, вось гэтым сённяшнім аповедзі з дзеяў апосталаў, што ён пачынае прамаўляць. І ў гэтай прамове, калі ён прамаўляе, Дух Святы заходзіць на тых, хто там быў, і ўсе здзіўленыя. Як гэта можа быць? Яны ж не габрэі, яны не хрысціяне, яны язычнікі. Тым, з кім было забаронена размаўляць, будаваць якісь зносіны, і Дух Святы заходзіць на іх. І тады ўжо няма гэтага сумніву. Пётр здзівіўся, што дар Духа Святога выліўся на язычнікаў, пачулі, як тыя размаўлялі рознай мовай і славілі Бога. Ну і далей вось Пётр кажа: ці можа хто забараніць хрысціцца тым, хто атрымаў Святога Духа, як і мы. І загадала хрысціць іх у імя Jesúsa Христа. Цудоўная гісторыя, якая звяртае нашу увагу на вельмі важную справу пэўнага фармалізма, пэўных прызвычаенняў у жыцці веры, якія могуць таксама дакрануцца нас, і мы гэтага можна не заўважаць. Вось у практыкаванні, у вызнаванні сваёй веры, у жыцці веры мы зразумела, што уваходзім у пэўную такі фармат праяўлення жыцця нашай веры, пэўнага мышлення, успрымання тых розных падзей, якія адбываюцца. І можна вельмі часта зайсці вось на гэту такую сцяжынку пэўнага фармалізма, дзе ўсё, што іншае, непадобнае, да чаго мы не гатовыя, будзе ўспрымацца для нас як варожым, непрыемным, што мы не можам гэтага прыняць, што на штосьці згадзіцца. А сёння Jesús Христос вось у гэтай запаведзі любові і таксама ў гэтай гісторыі паказвае, што вось гэта любоў большая. І паглядзіце само навучанне і пребыванне Jesúsa Христа на зямлі. Яно было менавіта такім. Калі Jesús ішоў да мытнікаў, то значыць за публічных грэшнікаў, і еў разам з імі, размаўляў, выходзіў у іхныя дамы, размаўляў самарытанкай. І гэтак далей, можа, і тых гісторый, за што яго хацелі забіць, памінаваць, в канцы концов, крыжавалі.
Вось гэтай гісторыі, калі Езус выходзіў вось за рамы гэта пэўна фармалізма, хоць ён гаворыць, што я не прыйшоў, каб змяніць закон. І ён не змяняе гэты закон, толькі пашырае і гаворыць, што Божая любоў яна шмат большая, чым вось гэта толькі тыя правілы, якія вельмі часта так naprawdę сам чалавек нават устанаўлівае. Конечно, Божий закон, Божие наказы ніхто не змяняе і не хоча, але Езус сёння паказвае, што мы ўсе закліканы так само вось гэтай любові, якая нашмат шырэй, і захочуе кожнага з нас так naprawdę адкрыць вочы і паглядзець вось шырэй вакол сябе і можа выйсці з гэтых пэўных рамкаў, у якіх мы жывем. І так naprawdę успрыманне, глядзець на другого чалавека і ўспрымаць сябе, і глядзець на сябе як вось праведніка, ну, вось, як святар, вось, пакліканы, маю пэўныя веды і знанні, і гэта можа быць таксама формай такога закрыцця вачэй на тое, да чаго Бог не захоча, запрашае паглядзець на гэты свет, на пэўныя моманты жыцця, якія адбываюцца, гісторыі канкрэтнага чалавека, які можа часамі прыходзіць з канкрэтнай дапамогай, якой я не магу, можа, адкрыць праз тое, што вось жыву ў гэтых рамках пэўна фармалізму. І сёння Езус Христос захоча кожнага з нас, каб мы паглядзелі вось сапраўды вельмі так шырока на таксама круг тых людзей, з якімі мы жывем тут і цяпер сёння. Бо таксама да іх і Ён пасылае нас вось гэтай запаведзі любові. Запрашае, каб мы гэту любоў праяўлялі бескарыслівая. Вось гэта любоў, у якую цяжка паверыць так naprawdę. Бо мы, нават калі хтосьці зычліва адносіцца у перше такое адчуванне, а што гэты чалавек можа хацець ад нас. Ну, ці можа хтосьці так вось бескарысліва папросту быць зычлівым, добрым, любіць, даваць, чыніць добро, просто дапамагаць. Часамі сённяшні свет ужо не верыць у такія праявы гэтай любові, а Езус Христос так сёння гаворыць пра гэту бескарыслівую любоў. Задарма, не чакаючы нічога взамен. І гэта паміранне таксама з любові, не толькі ў сэнсе аддавання фізычнага, але вось гэтага маго часу, моей увагі, моих здольнасцях, уменняў, служэння, вось гэта маё шчырае, адкрытае, якое не шукае падману, подвоху, чи ще чогось, але готове бути для. Вось ще про гэта сёння Ісус Христос асаблівы спосаб паказвае у асобстве Пан, які сам прайшоў вось гэты шлях. Гэта бескарыслівай любові. Нічога не хацеў для сябе. Так і кажа, я не прыйшоў, каб мне служылі, каб мне штосьці мець з гэтага, але прыйшоў, каб служыць, каб аддаць жыццё сваё, каб вы маглі жыць. Гэтага Бог захоча кожнага з нас. Гэта адбываецца таксама ў жыцці кожнага сям'і, сужальства. Сёння будзем за хвіліну быць сведкамі таксама святого хросту. Гэта дзіця як знак любові, сужонка. Таксама вы, як бацькі, захочаны да такой бескарыслівай любові. І здаецца, хіба найпрасцей гэта чыніць у аднясенні да свайго дзіцяці. No bo lubicie i takimi, jakimi jest. I kali wось płacza, kali nie daje wam spać, no, przynajmniej go lubicie. Dla was to wielmi ważne, ale prawie to się Chrystus mówi, że nie silni, wiemy tak szerzej poglądać na ten świat. Mianowito na tych, kto pobacz, tych, kto żyje, kto potrzebuje posiłków, pomocy naszej lubowi, naszych dobrych uczynków. Proszę o to się Gospoda, tylko tak promienia nasze serce. Каб вучыў нас вось гэтай бескарыслівай любові, то якую мы самі першыя атрымоўваем ад Бога. Як толькі гэтага прагнем, толькі гэта хочам, калі гэтая крыніца любові Божай, яна ніколі не высыхае. Яна нястомна праліваецца на ўсіх тых, хто гэтага прагне, хто гатовы адкрыць сваё сэрца, прыняць гэтую любоў. А гэтую гатоўнасць таксама для сябе молімся, каб мы умели убачыць усё тое, што Господь здзейсняе ў нашым жыцці. Заважыць вось тыя знакі Божай любові, якія яны ёсць, і якія, можа, часамі мы не ўспрымаем, чи бачым гэта як прыпадковасць пэўнае здарэнні. Каб мы гэта ўвідзелі вачыма веры, бачылі параўленне гэтай Божай любові і таксама умелі адказаць на гэту любоў нашай любоўю з тымі, хто побач. Гэта заповедь, якую сёння мы чытаем. Гэта наказваю вам, каб вы любілі
адзін таго, коли сапраўды той правільнымі нашага жыцця пры канстытуцыі, паводле якой хочам жыць. Амен. Просім Єзуса Христа быць міласердным для гэтага дзіцяці, для яго бацькоў хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб з вады і Духа Святога гэта дзіця адрадзілася да жыцця вечнага. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб яно стала жывым членам Твайго Святого Касцёла. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб яно магло слухаць Твоє святое Євангелие, захоўваць яго і быць яго сведкам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб яно з радасцю магло удзельнічаць у Твоей ахвярнай гасціні. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб яно любіла Бога і ближня, як Ти навучив нас. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб навученая словом прикладом християнина застала у святості і мудрості. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб всі учні Твоє завсюди заховували единство віри і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся об дарі моцної віри, об витривалості у життєвих випробуваннях, об опіці Маті Божої, для Антона з нагоди дня народження і для всієї його сім'ї. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Святая Марія, Маті Божия, Молися за нас. святий Ян Хрестителю, Молися за нас. святий Юзефія, Молися за нас. святий Петре і Павле, Молися за нас. святий Матвею, Молися за нас. все святые Божие, Молитесь за нас. всемогутный вечный Боже, Ты послал в свет своего Сына, как Он отхилил от нас моц сатаны духа неправедности, а человека, вызволенного с темры, перенес у цудовное володарство Твоего светла. Покорно молим Тебе, как Ты, вызволивши это дитя от першородного греху, учини его святыни Твоей величие место пребывания Духа Святого, праз Христа Пана нашего. Нехай обороняет Тебе воз Христозвалца, и живее володарец на веки вечные. Аминь. Молимся, дорогие браты и сестры, как Пан Бог Усемогутный отрадил это дитя новым життем с воды и Духа Святого. Боже, niebasznej mocy, Ty здійсняєш незвичайні речі, трансакраментальні знаки. На протягом історії збавлення Ти подрихтував водою дубовою збороною, як вона виявляла ласку Святого Христу. На початку світу Твій Дух узносився над водами, як уже тоді вода тримала моц свячення. Боже, навіть у водах потопу Ти дав нам в образ odrodzenia, bo ta sama стихія поклала конец заганам и дала початок цнотам. Боже, Ты учинил, что сыны Авраама прошли по сухим дне Червоного моря, как народ, вызволенный из неволи фараона, стал образом будучи супольности охрещенным. Боже, Твой Сын, охрещенный Яном Хрестителем у водах Иордана, был намащенный Духом Святым, а коли висел на крыше, з его боку пролилась кровь вода. После своего из мертвых повстания он наказал учням: «Идите и научайте все народы, хрестите их у имя Отца и Сына и Духа Святого. Уздай на свой костюм и пожадай им открыть скриницу Святого Христу. Нехай гэтая вода праз Духа Святого тримає ласку Твоего единородного Сына, как человек, який створений на Твое подобенство, и про сакрамент Христу, от бруду всяких грехов обмыты, отразившись з води Духа Святого до нового життя Дитяти Божого. Просим Тебе, Пане, нехай праз Сына Твоего на эту воду сиде моц Духа Святого, как у всех, кто праз Христ, похованы разом с Христом у смерть, з ним так само и повстали до нового життя, які з Тобою живе і владають у єдності Духа Святого, Бог, праз усе веки вечные. Дорогие батьки и хрестные, про сакрамент Христу принесене вами дитя, отримає як дар Божої любові нове життя з води і Духа Святого. Старайтесь виховувати його у вірі так, щоб це божське життя було заховано від зарази греху і могло неспинно взростати у вашому дитяті. Коли ж ви керовані вашої віри, готові прийняти на собі цей обов'язок, то узгадуючи свій уласний хрест, одречитеся від греху і визнаєте віру у Єсуса Христа. Бо це віра Костьола, у якої приймає хрест ваше дитя. Ці виракаєтеся греху, щоб жити у свободі дітей Божих. Виракаюся.
Ці выракайцеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі. Выракаюся, Ці выракайцеся сатаны галоўнай прычыны граху. выракаюся, Ці верыце у Бога і заўсемагутнага стварыцеля неба і зямлі. верую, Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына адзінага Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праворуч Айца. верую, Ці верыце ў Духа Святого, святы касцёл каталіцкі, едны святы, адпушчэнне грахоў, воскрешэнне цела і жыццё вечнае. верую. Гэта наша вера. Гэта вера касцёла, вызнавача наш гонар у Езусе Хрысце Пану нашаму. Ці хочаце вы, каб Матвей прыняў хрост у веры касцёла, яку мы толькі што з вами вызнаем? Матвей, я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. Як была з веку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Усімагутны Бог, Отец Пана нашага Езуса Христа, які вызваліў Цябе ад граху і адрадзіў з вады Духа Святого, сам намашча Цябе хрызму збаўлення, каб ты далучаны да яго народа, прыбываў у Хрысце святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Матвей, ты стаў новым стварэннем і апрануўся ў Хрыста. Няхай гэта белае адзенне будзе цябе знакам годнасці дзіцяці Божага, з дапамогай слова і прыкладу блізкіх нясей незабруджанай у жыццё вечнае. Амэн. Прыміце святло Хрыста. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб ваше дзіця, асветленае Хрыстом, заўсёды паводзіла сябе як дзіця святла і трываючы веры магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Амэн.
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу як вяру прийняв Бог, Отець Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме вяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Отче Небесный, нехай узнесутся до Тебе наши молитвы як вяры, как очищенные Твоей лаской. Мы стали годными удельничать у сакраментах Твоей великой любови, раз Христа Пана нашего. Пан з вами. Уговору серце. Дякуєм Пану, Богу нашому. Годна это и справедлива. Заправды годна это и справедлива, слушна и избавленна, как мы Тебе, Пане, завсёды славили, а особливо у гэты час, бо ж урочисто ввящали Твою хвалу. Калі Христос był ахвярованы, як нашая Пасха, бо Он соправное ягнё, и Он взял грехи свету, и своей смертью перемог нашую смерть, вернувши життя про свое з мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры ангелов разом с усими святыми спевают Тобе им хвалы, неспинно вскрикаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, Хосанна на вышинях. Соправды Боже, Ты святый и справедливо хвалит Тебе все Твое створение. По Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа, действенную мощью Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно сбираешь народ свой, как от усходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую хвалу. Покорно тому едности з усім костелом у перший день тижня, коли Иисус воскрес, Христос воскрес и спаслал на апостолу Духа Святого, раз Христа покорно молим Тебе, Пане.
святи мocою Духа Твоего гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталі сеяны целом і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавета, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчання грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таемніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыścia ў хвале. Пане, вспоминаючи збавши муку Твоего Сина, а так само цудовне воскресіння по шесті, і чекаючи Його другого прийстя, з подякою складаємо Тобі эту живую святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего Костела, и прими его як ахвяру, якой Ты пожадал быть милостивым. Дозволь, как мы узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отримать спадщину с выбранниками Твоими, найперв с Наисвятейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом и пречистым обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, и усіми святыми, про заступництво яких мы сподіваемся на Твою неоставную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поядания принесе всему свету супокой и избавление. Пусть нас рабом отзывать у веры и любови Костел Твой, який пилигримует на земле, со слугой Твоим папам нашим Францишком, бискупом нашим Юзефом, с усіми бискупами, усім духовенством и всім народом Тобою откупленным. Пусть милостивый на просьбу этой сямьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою, о добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсеяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов, сестер и всех, кто у ласцы Твоей души з гэтага свету, милостиво прими володарство Твое, где мы сподіваемся быть, каб разом з ними завсёды радоваться Твоей хвале, праз Христа Пана нашего, праз якого одобрює свет усілякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже, Ojcze Всемогутny, jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, raz usie wieki wieczne. Матвей будет называть Бога своим Отцом, тому от Его имя молимся так, как нас научил наш Пан Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас від усього злого.
Ty łaskawo supakuje dni nasze, Ty pomarzy nam miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od grzechu zachowane do cielaka i spokoju. Czekali spełnienia nieszczęśliwej nadziei, przyjścia Zbawcy naszego, Jezusa Chrysta. Bo Твое владарство и мощь и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Прошу, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить супокой мне едность, ки живешь и благодаришь на веки вечные. Amen. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближним знак спокоя. Ось Baranek Boży, ось той, хто бере на себе такий світ. Щасливая покликана на вечеру Его. Пани, я не вартый, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Коли будете любить меня, будете заховывать мои заповеди, каже Пан. И я попрошу Отца, и Он даст мне іншого утешальника, как с вами был навеки. Аллилуйя. Номер 23. От
Номер 30. Молимся. Всемогутный вечный Боже, Ты прозмет их повстання Христа, отради у нас до життя вечного, помножь у нас плен пасхального сакраменту, и мацу хлебом збавление наше сердце, праз Христа, Пана нашего. Прощайте, ласка, еще послухайте душпасторские объявы на 6-ю Великодную неделю. Христос воскрес, сам правдою воскрес. Дорогие парафяне, шановные гости, щиро дякуємо за супольну молитву, за прибирання каплиці, за сказане хвірування і за всіляку оказану допомогу, особливо тим, хто
Прибирał budowlaną placówkę, tak samo za ofiarowanie składzi na odbudowę kościoła. Niechaj was dobry Bóg uzнагародzi swoim błogosławieniem i napełniaje wasze serce pokrewnymi łaskami. Na tym tygodniu liturgii kościoła my oznaczaємо 9 u четверг uroczystość Uniepowszechście Pana. Uroczystość obowiązkowa. Wiernicy mają obowiązek udziału u Świętej Mszy, tak samo powinny ustrymować się od wykonania nieobowiązkowej pracy. Święta i msza w naszej kaplicy o 7 ranicy, a 12 i 19 godzinie. U maju dnia zapraszamy na majowe nabożeństwo do Najświętejszej Maryi Panny o 18:30 początek. U niedzielę pośle Świętej Mszy o 18 godzinie. 1 czerwca błogosławiać będzie świadkowanie Suświetnego Dnia Młodych. Dzieciaci, prowadźcie. Organizatorzy zapraszają tak samo dzieci z naszej parafii dołączyć się do tej duszpasterskiej inicjatywy. Organizujemy autobusną pielgrzymkę dla dzieci i батьків. Kiedy dzieci jedą bez батьків, to trzeba im dozwól, jaki można wziąć u zakrysty i tam można zapisać się na pielgrzymkę. Koszt 20 rubli. Zapisy trwają do 26 maja. Każdą autorku kaplicy odbywa się nabożeństwo przez zastępnicę świętego Antonia Padułanska. Intencje na składku Świętej Mszy można zapisać już szybko odpowiednim, a u każdą środę modlitwy dla Świętego Józefa osobliwa za naszych ofiarodawców i dobroczyńców. Усім юбілятам, іменинникам надходять шарпіння, складам najlepsze pożądanie, Bożego błogosławienia, zdrowia i усіх потрібних. Ласка так само віншує Матвія, батьків, їх росних. Це дуже важливим моментом у його житті і у вашому житті. Хай добрий Бог вам благословляє. Виховується у любові, ось такої безкорисної, так само про вашу любов Матвій досвідчив цієї Божої любові. I na гэты właśnie tруд wychowania waszych dzieciacy przyjmijcie dar Bożego Błogosławienia. Номер 103. Pan z wami. Бог дав це життя, любов, які серця кожної маті, відкриває для її дитяті. Нехай гляне на маті этого хрещеного дитяті і благословить її. Как так, як дякую за тримане потомство, я нарадувався так само любові свого дитяті, яко розвить свої цнота. Бог криниця і приклад усілякого айцовства, нехай своєю добрині завсюди допомагає так само батьку гэтага дитяті, як і он прикладом свого життя вел дитя до сталості в християнськім житті. Бог, який любить усіх людей, нехай ласкаво гляне на всіх собраних тут разом близьких і сябров, нехай оборонить їх від зла і щодро одолить супокоє. Усіх вас тут присутних, нехай благословить Бог усемогутний, а й Отець, і Син, і Дух Святий. Ідіть в супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пастор злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь пекло шатана і інших злих духов, які нас губу душ снують просвіті. Амінь. Najświętейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами, беззаганное серце Марії, будь нашим порятунком, Святий Архангеле Михайле, молися за нас.